Усім прывітанне, і сёння мы пагаворым пра Аргентыну, а калі дакладней пра эканоміку. Яна з'яўляецца адной з самых даследаваных у свеце і ў той жа час адной з самых загадкавых. Сітуацыя настолькі незвычайная, што пра эканоміку Аргентыны нават існуе некалькі знакамітых выразаў. Напрыклад, нобелеўскі лаўрэат беларус Сымон Кузнец сказаў, што існуе 4 тыпы эканомік: развітыя, неразвітыя, Японія і Аргентына. Сэнс у тым, што эканоміка Японіі мае ўсё, каб не расці, але яна расце. А эканоміка Аргентыны, наадварот, мае ўсё, каб быць паспяховай, і тым не менш на вельмі бядовыя, ужо на працягу стагоддзя. Каб зразумець маштаб трагедыі, пачынаючы з 2001 году Аргентына ўжо перажыла 3 дэфолты, а за ўсю сваю суверэнную гісторыю мела іх ажно 9. Менавіта Аргентына з'яўляецца самым буйным пазычальнікам міжнароднага валютнага фонду. Інфляцыя ў краіне ўжо другі год перавышае 100%, а ўзровень беднасці пераваліў за 50%. У краіне існуе некалькі курсаў даляраў. Мясцовая валюта рэгулярна абясцэньваецца на дзесяткі, а то і сотні процентаў. Хаця так было не заўсёды. Яшчэ ў пачатку 20-го стагоддзя Аргентына была вельмі паспяховая, мела дынаміку росту ВУП на ўзроўні Злучаных Штатаў. Буэнас-Айрэс быў падобны на Парыж таго часу. Шмат вольных і урадлівых зямель прыцягвалі эмігрантаў з усяго свету. Асабліва шмат прыезджых было з Італіі, Іспаніі і Партугаліі. Эканоміка расла як на дражжах, асабліва за кошт сельскай гаспадаркі. Там інвестары толькі паспявалі несці грошы ў краіну. Это было падобна на сучасны рынок крыптавалют. Маль ніхто не разумеў, як гэта працуе, але гэта працавала, і самае галоўнае, прыносіла грошы. Падавалася, так будзе і далей, і Аргентына так і будзе расці, калі не на ўзроўні ЗША, то па меншай меры Аўстраліі ці Канады, якія таксама маюць вялікую тэрыторыю, шмат карысных выкапняў і амаль поўнасцю складаюцца з эмігрантаў. Але, на жаль, далейшы лёс Аргентыны ўяўляе сабой шлях вельмі няўдалых рашэнняў, якія так і не дазволілі краіне стаць багатай. Для зручнасці зноў разаб'ёмся прычыны на пункты. Першая прычына гэта тое, што ў свой час эканоміка Аргентыны так і не змагла эвалюцыянаваць. Калі ў ЗША ўся зямля раздавалася звычайным фермерам, то ў Аргентыне ў групе без таго багатых людзей, які не вельмі ў гэтым разбіраліся. Потым увесь свет пачаў станавіцца на рэкі індустрыялізацыі, але Аргентына так і працягвала апірацца на сваю сельскую гаспадарку. Таксама моцным ударам было адкрыццё Панамскага каналу ў 1920 годзе. Гэта азначала, што паўднёвы шлях з Атлантычна ў Ціхі акіян больш не праходзіў каля Аргентыны. Ну і сапраўды моцным шокам стала вялікая дэпрэсія 1929 года, якая вельмі моцна абрынула інвестыцыі ў краіну. Гэта стала пачаткам падзення, але далей ідзе другая беда Аргентыны, а менавіта папулісцкія лідары. Асабліва тут хочацца адзначыць Хуана Перона, вынікі дзейнасці якога Аргентына разграбае да гэтага часу. Перыяд пасля 1930 года і да другой сусветнай вайны быў вельмі цяжкі для краіны. Гэта быў час незадавольства і расчараванняў. Гэта ўсё скончылася ваенным пераваротам у 1943, што ў сваю чаргу прывяло да ўлады Хуана Перона. Прыйшоўшы да ўлады, Перон адразу пачаў разварочваць да гэтага вельмі адкрытую эканоміку Аргентыны на рэкі пратэкцыянізма. Таксама была нацыяналізавана ўся маёмасць, якая належала іншым краінам. Аргентына вярнула ўсе свае валютныя рэзервы, якія знаходзіліся ў Францыі і Англіі. Была выкуплена чыгунка, іншая важная інфраструктура. Таксама Перон пачаў развіваць сельскагаспадарчую прамысловасць, прадаваць прадукты харчавання Еўропе, якая ў гэты час актыўна аднаўлялася пасля другой сусветнай вайны. У той жа час імпарт быў значна зменшаны, а ўсе заробленыя грошы накіроўваліся на розныя сацыяльныя праграмы. Спачатку ўсё было добра. Беспрацоўе знікла амаль поўнасцю, заробкі выраслі ў 2 разы, была ўведзена пенсіённая сістэма і сістэма аховы здароўя, забаронена дзіцячая праца, адпачынкі сталі аплачвацца, з'явілася 13-я зарплата, былі выбудаваныя сацыяльныя ліфты праз прафсаюзы. Карацей, сапраўдны сацыяльны рай. Аднак гэта была бомба замаруджанага дзеяння. Аднойчы прызвычаіўшыся жыць добра і траціць на сацыяльную сферу шмат грошай, потым вельмі цяжка злезці з гэтай іглы, а падтрымліваць усе гэтыя сацыяльныя плюшкі каштуе вельмі дорага. І вось, ужо ў 1953 пачалі вылазіць першыя званочкі, вырасла беспрацоўе, пачала расці інфляцыя, па краіне сталі пракатвацца забастоўкі. Да таго ж трэба сказаць пра ролю Аргентыны ў другой сусветнай вайне. Так, Аргентына не была сапраўдным саюзнікам Германіі, аднак, скажам так, вельмі моцна ёй сімпатызавала і толькі пад вялікім міжнародным ціскам далучылася ў 45 годзе да антыгітлераўскай кааліцыі. Не дзіва, што менавіта ў Аргентыну пасля вайны збеглі вядомыя фашысцкія дзеячы. Дык вось, пакуль Еўропа аднаўляла сваю эканоміку на амерыканскія грошы, мае на ўвазе план Маршала, Аргентына аказалася па-за гэтым потокам. Да таго ж, пакуль увесь свет пажынаў плады глобалізацыі, якая пачалася ў гэты час, Аргентына стала на рэйкі ізаляцыянізму, вырашыўшы, што ўсё неабходнае трэба вырабляць унутры краіны. Гэта была адна з дактрын перанізма, менавіта так была названая палітыка Хуана Перона пасля. І менавіта гэтая палітыка прыводзіць нас да 3-го пункту. Аргентына траціць нашмат больш, чым зарабляе. Сацыяльныя праграмы, растутыя Перонам, пастаянна патрабавалі шмат грошай. Гэтыя грошы друкаваліся, што прыводзіла да дэвальвацыі інфляцыі, і так па крузе. Аргентына спрабавала пазычаць за межамі краіны, але гэта таксама прыводзіла да дэфолтаў і да таго, што Аргентына зараз самы буйны пазычальнік МВФ. Аргентына апынулася ў сітуацыі падлетка, што прывык жыць добра, але у якога скончыліся грошы, але ўзровень жыцця ён паніжаць не гатовы. Пагаршае сітуацыю палітычная нестабільнасць. Калі паглядзець усіх кіраўнікоў краіны, прыйдзецца досыць доўга скроліць. Ваенныя хунты змянялі адна адну.
Некаторыя прэзідэнты паспявалі пакіраваць толькі па аднаму году ці нават менш, якіх зноў зарыналі. І, на жаль, амаль усе яны былі некампетэнтныя, што толькі пагаршала сітуацыю. Да таго ж, спрабуючы цягнуць увагу ад эканамічных праблем, Аргентына ўлезла ў канфлікт за Фалклендскія астравы. У 19 стагоддзі Великабрытанія захапіла іх сілай і з тых часоў лічыла сваёй тэрыторыі. Аднак у Аргентыне з гэтым былі нязгодныя, і ў 1982 годзе аргентынцы, карыстаючыся геаграфічнай блізасцю, узялі кантроль над астравамі. Аднак Великабрытанія рашуча адказала на гэта і, правёўшы сумесную аперацыю паветраных і марскіх сілаў, вярнула кантроль над архіпелагам. Трэба казаць, што такая балючая параза скончылася для Аргентыны чарговай зменай улады. Наступная прычына эканамічных нядач краіны – Аргентына не вучыцца на сваіх памылках. Аргентына ніколі не упускае магчымасць упусціць магчымасць. Кожны новы прэзідэнт прыходзіць з рэвалюцыйнымі ідэямі, праводзіць радыкальныя рэформы, аднак праз некаторы час усё вяртаецца на ранейшы шлях. Натуральна, гэта ўсё прывяло да пачуцця вывучанай бездапаможнасці ў насельніцтва. Людзі ўжо мала вераць у прыгожыя лозунгі і праграмы, што калісьці гэта замкнёнае кола прарвецца. У Аргентыне існуе нават прымаўка, што ў краіне можа змяніцца абсалютна ўсё за 20 дзён, але калі паглядзець на адлегласці 20 гадоў, усё застаецца без змяненняў. У мінулым годзе аргентынцы выбралі новага, яркага, эксцэнтрычнага прэзідэнта Хавьера Міля. Як заўсёды, ён прыйшоў з новай радыкальнай праграмай, якая прадугледжвала замену мясцовага песа на долар, прыватызацыю прадпрыемстваў і нават сістэм адукацыі і аховы здароўя, а таксама змяншэнне сацыяльных праграм. Гэта вельмі падобна на шокавую тэрапію, і, натуральна, далёка не ўсім аргентынцам падабаецца такое. Да таго ж, у Міля няма большасці ў кангрэсе, таму яму складана прасоўваць некаторыя свае законы. Пакуль з абяцанага Міля абясцэніў песа на 50%, скараціў дзяржаўныя субсідыі, удвая скараціў колькасць міністэрстваў. Аргентына нарэшце стала зарабляць больш, чым траціць. Таксама замедлілася інфляцыя. Перамагчы двайны курс песа за долар пакуль не атрымліваецца. Карацей, наперадзе яшчэ шмат працы. Будзе вельмі цікава паназіраць, ці выйдзе гэта цудоўна і вельмі прыгожая краіна з перманентнага крызісу. На гэтым усё. Дзякуй за прагляд і да сустрэчы ў новых відэа.